ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! І сённяшнюю раніцу прапаную пачаць з цікавага знаёмства. О, гэта мы любім! Вельмі! Кася, а з кім ты збіраешся нас пазнаёміць? Я! Чакай, Лесік, за знаёмство у нас ты адказваеш, а я за прыгажосць, ну і за мультик, вядома. Кася, але трэба было папярэдзіць Лесіка, што ты яго папросіш кагосьці нам прадставіць. Можа, ён не падрыхтаваўся. Дзякуй за падтрымку, Варачка. Але я ўжо прывык да нечаканых просьбаў Касі. Ого, тады не марнуй час, разумнік, а пачынай нас з кім-небудзь знаёміць. Прычым глядзі, каб гэты хто-небудзь быў цікавы. Можа, нават казачны. Ну, Кася... А што? Нельга! Нельга, каб гледачам было сумна глядзець добраранак. Тады знаёмцеся з нашай беларускай жывёлай. Не менш цікавай, чым казачныя персанажы. Лесік, дык гэта ж добра знаёмы нам янот. Памылілася Кася. Гэта янотападобны сабака. А чаму ён так называецца? Гэта адначасова суродзіч сабакі і янота? І янот, і янотападобны сабака прадстаўнікі аднаго атрада, драпежныя, але з розных сямействаў. Янотападобны сабака – сямейства псовых, янот з янотавых. Тады чаму гэта сабака называецца янотападобным? За знешняе падабенства. Ты ж сама гэта заўважыла. Вельмі сімпатычная жывёла з такім багатым футрам. Янотападобныя сабакі не толькі сімпатычныя, але і вельмі цікавыя жывёлы. Уяві, яны драпежнікі, а з задавальненнем ласуюцца і самай разнастайнай расліннай ежай, садавіной, ягадамі, жалудамі, насеннем, арэхамі. Ну, знайшоў чым здзівіць. Мішкі таксама любяць раслінную ежу. А вось і яшчэ адна незвычайная якасць янотападобных сабак. Яны назапашваюць на працягу лета і восені вялікія запасы падскурнага тлушчу. О, хочаш сказаць, Лесік, што ўзімку сабакі ўпадаюць у спячку? У раёнах з працяглай і шматснежнай зімой так і робяць. Сабака-мішка-янот. А спяць яны ў бярлогах, як мішкі? Не, Кася, і гэта яшчэ адна цікавая асаблівасць гэтых жывёл. Сховішчам янотападобным сабакам служаць часцей за ўсё норы. Вось дык ну, сабакі рыюць норы? Сам звярок дрэнны землякоп. Калі выкапае нору, то не глыбокую, з адным выхадам. Часцей за ўсё жывёлы селяцца ў норах барсукоў. Вось дык ну, яны праганяюць гаспадароў? Не, селяцца ў пакінутых норах. Але нярэдкія выпадкі, калі ў барсуковым гарадзішчы адначасова жывуць і барсукі, і янотападобныя сабакі. Як суседзі. А яны не сварацца? Не, таму што займаюць розныя часткі падземнага лабірынта і карыстаюцца рознымі выхадамі. Хітранькія якія. Янотападобныя сабакі сапраўды хітрыя, не паспрачаешся. Трапіўшы ў бязвыхаднае становішча, яны прыкідваюцца мёртвымі, заплюшчваюць вочы, затойваюць дыханне І чакаюць зручнага моманту, каб неўзаметку ўцячы ад ворагаў? Менавіта так. Значыць, знешне падобныя да янотаў любяць ласавацца ягадамі і назапашваюць тлушч, як мішкі. Жывуць у норах, як мышкі, умеюць хітрыць, як ліскі. Вось гэта разнастайныя жывёлы. А я гаварыў, што янотападобныя сабакі не менш цікавыя, чым казачныя персанажы. Дзякуй, Лесік, за дзіўнае знаёмства. О, цікава! Янотападобнага сабаку можна завесці ў нас у добраранку. Лесік, трэба тэрмінова пераключыць увагу Касі на штосьці іншае, а тое мы зараз адправімся за новым гадаванцам. Зразумеў цябе, Вара. Кася! А Кася? Лесік, я чакаю адказ пра янотападобнага сабаку. Я пакуль не ведаю, што адказаць на тваё пытанне, Кася. Ну... Але дакладна ведаю, што зараз час глядзець цікавы ранішні мультфільм. О, правильно. Давай, разумнік, уключай мультик хутчэй. Фух, спрацавала. Мультфільм, сябры!
зараз? Я хочу проверить, наколькі вы, дзяўчынкі, і наші гледачы храбрыя. Мы вельмі храбрыя. Не сумнявайся, разумнік. Нас нічым не напалохаць. Я б не была так упэўнена, Кася. Толькі калі мы збіраемся ў падарожжа, Лесік, улічвай, што я не вельмі люблю падымацца на вышыню, апускацца на глыбіню, лазіць па падземных пячорах і ўсё гэта не таму, што ты баішся. Вядома, не таму. Я ж сказала, што ўсяго гэтага не люблю. А я зараз і не планую ніякае падарожжа. А што плануеш? Прадставіць вам вельмі незвычайную істоту з дзіўным імем. І што за яна? Краб-вампір. Ой, Лесік, ты звар'яцеў! Не трэба нам у добраранку ніякія вам вампіры. Сказала б зусім не баязлівая Кася. Я не напалохалася за сябе. Я за гледачоў перажываю. Не пераживай, Кася. У краба-вампіра страшнае толькі імя, а сам ён вельмі сімпатычны і цікавы. Тады расказвай пра яго падрабязней. Ой, які страшэнны! А мне здаецца, сімпатычны. Ого! Вочы палаючыя, панцыр цёмны, быццам плашч вампір. Кася, цябе проста напалохала грознае імя краб-вампір. А гэта зусім не монстр, а мілая і міралюбівая істота, якую ўсё часцей заводзяць у якасці незвычайнага гадаванца. Ой, не! Пазбаўце мяне, калі ласка, ад такога гадаванца. Кася, баяцца гэтага краба не варта. Ён жа зусім маленькі. Ага, маленькі. А можа, гэтыя маленькія вампіры палююць вялікімі групамі? Ды яны ўвогуле не палююць, а сілкуюцца ў асноўным садавіной, лістотай і не ўяўляюць небяспекі нават для сваіх суседзяў па акварыуме. Ну-ну. Кася, не бурчы. Краб-вампір такі міленькі. Раскажы пра яго яшчэ, Лесік. Ён прэснаводны, родам з трапічных лясоў паўднёва-ўсходняй Азіі. З лясоў? Значыць, ён не жыве ў вадзе ўвесь час, як суродзічы марскія крабы? Не, Вара. Яму патрэбен вільготны, цёплы і цяністы лес з лужынамі, ручаямі альбо балотцамі. Краб-вампір хаваецца пад мохам, камянямі ці ў зацішных расколінах у зямлі і каранях дрэў. І не кусаецца? Ды не, Кася. Кажу ж, ён абсалютна бяспечны. А чаму тады так страшэнна называецца? Так ладно, не за крыважэрнасці, Кася. А з-за яркіх жоўтых вачэй, якія свецяцца і кантрастуюць з цёмным фіялетавым целам, а таксама з-за плямы на панцыры, якая нагадвае кажана. Вось бачыш, Кася, усё проста. Ёсць, праўда, у гэтага краба адна агульная рыса з вампірамі. Ага, я так і ведала. Яны вядуць начны лад жыцця. Дык многія жывёлы актыўныя толькі ноччу, і яны зусім не абавязкова небяспечныя. Добра, угаварылі. Я больш не баюся гэтага вашага краба-вампіру. А мне ён так спадабаўся. Дзякуй, што расказаў пра дзіўную жывёлу, Лесік. Калі ласка, яшчэ цікава. Цікава, чаму мы не паглядзелі яшчэ адзін мульцік? Кася больш не хоча назіраць за крабамі. Потым падазіраем яшчэ. А зараз час мультфільма. А зараз час развітвацца. Але наперадзе нас чакае новы цудоўны дзень. Няхай ён пройдзе карысна. Паспяхова. І весела. А зараз давайце дамовімся пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце! І ў падарунак ад Касі яшчэ адзін мульцік глядзіце, а потым па справах бяжыце!